Офтальмалагічныя даследаванні дзяцей сельскіх школ сталі магчымы дзякуючы маштабнаму сацыяльнаму праекту «Я бачу», які рэалізуецца ў Беларусі ўжо 3-й год. Яго ініцыятары Беларускі дзіцячы фонд і кампанія-аператар сотавай сувязі, партнёры на месцах, абласныя выканаўчыя камітэты. Проект – добрый приклад дзяржаўна-прыватнага партнерства. Коммерческая организация, благотворительная организация и государственные органы власти – все мы делаем одно доброе дело. Смотрим то, чтобы наши белорусские дети были здоровы, потому что это будущее нашей республики. На працягу мінулых 2 гадоў проект «Я бачу» рэалізоўваўся ў Магілёўскай і Гомельскай абласцях. Там было абследавана каля 25 тысяч дзяцей. Паталогіі выяўлены ў 31% школьнікаў. У Брэсцкай вобласці проект распачаўся з Маларыцкага раёна, дзе ўжо даследавана 1116 дзяцей. З іх паталогіі зроку выяўлены амаль у 42%, што яшчэ раз пацвярджае значнасць проекта. Важно то, что показывают первые уже результаты по Маларыцкому району, что почти 62% детей обратились к специалисту, к узкому специалисту впервые. Значит, помощь нужна, и она своевременна. У бліжэйшы час афтальмолагаў чакаюць школьнікі Камянеччыны. Усяго ў Брэсцкай вобласці до конца года абследуюць амаль 14 тысяч сельскіх дзяцей. Усіх хлопчыкаў і дзяўчынак, у якіх будуць выяўлены паталогіі, медыкі возьмуць на кантроль. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».